Мяжа з Латвіяй зноў адкрытая. Wildberries бяжыць у Беларусь, пакуль Расія і Украіна абменьваюцца ударамі па складах. Суперзброя ад Лукашэнкі і пік экстрэмальнай спёкі ў Беларусі. Пра гэта і не толькі раскажам у кароткім выданні навінаў серады 5 жніўня на Белсаце. Пачынаем. Адзіны дзейны пункт пропуску на мяжы з Латвіяй аднавіў працу о 21 гадзіне вечарам аўторка, пасля 4 дзён прастою. Пра адкрыццё з латвійскага боку пункту Патернікі паведаміла памежная служба гэтай краіны. Паведамляем, што тэхнічныя непаладкі ў працы інфармацыйных сістэмаў пункту памежнага кантролю Патерніекі зліквідаваныя. Правядзенне памежнага кантролю цалкам адноўленае. Пазней поўнае аднаўленне руху праз пераход Грыгораўшчына Патернікі пацвердзілі і ў беларускім дзяржаўным памежным камітэце. Станам на раніцу 5 жніўня чэргаў з легкавых аўтаў і аўтобусаў на гэтым памежным пункце не зафіксавана. Нагадаем, адзіны памежны пераход на мяжы з Латвіяй не працаваў з вечара 31 ліпеня. Афіцыйна праз тэхнічныя непаладкі ў сістэме кантролю і ўліку. Неафіцыйна, як адказ на хвалю нелегальнай міграцыі ў еўразвяз з Беларусі. Менавіта Латвія апошнім часам сталася асноўным кірункам такіх спробаў. Ад пачатку года іх зафіксавалі болей за 9 тысячаў. 3 жніўня МУС Латвіі выступіў з ініцыятываю цалкам закрыць мяжу з Беларусю. Аднак кіраўнік ураду Андрыус Кулбергс такую прапанову адхіліў. Ноу-хау ад Лукашэнкі. Падчас нарады аб стварэнні ў Беларусі акадэміі інтэлектуальных тэхналогіяў ён паставіў айчынным навукоўцам амбітную мэту – распрацаваць, цытата, абсалютную зброю, спецыфічную сістэму РЭП, здольную цалкам абнуліць выкарыстанне беспілотнікаў у свеце. Не беспилотники изобретет Владимир Борисович, а изобретет специфическое, мощнейшее средство борьбы с беспилотниками и обнулит в мире все эти беспилотники. Я вот сейчас думаю над этой идеей, думаю, вот все паримся, беспилотники, надо беспилотники. А если кто-то умный возьмет в небольшой стране, в Израиле, в Беларуси, там так, и создаст систему борьбы с этими беспилотниками, против любых беспилотников, все, они перестают летать. Экстрэмальная спёка не дае прадыхнуць беларусам. На сёння сіноптыкі абвясцілі максімальны чырвоны ўзровень небяспекі. Максімальная дзённая тэмпература паветра будзе залежыць ад рэгіёну. Калі на поўначы чакаецца 28 градусаў вышэй за нуль, то на большай частцы тэрыторыі краіны будзе ўжо да 34, а ў паўднёвых раёнах аж да 38 градусаў спёкі. Штопраўда, у асобных раёнах могуць прайсці кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Пік спякоты чакае беларусаў заўтра. У сярэднім па краіне чакаецца ад плюс 35 да плюс 39, а на поўдні слупок тэрмометра дакладна перакрошыць і адзнаку ў 40 градусаў. На поўначы краіны чакаецца плюс 35, магчымыя навальніцы і град. У пятніцу спёка пачне спадаць ва ўсёй краіне. Пахаладае адразу на 10-15 градусаў. Масаваная атака расейцаў па Кіеве і вобласці. На рэгіён скіравалі каля сотні дронаў і 20 балістычных ракет. Агулам загінула штонайменей 15 чалавек, каля паўсотні параненыя. Ва ўкраінскай сталіцы цягам ночы прагрымела каля 20 выбухаў. Траплянне расійскіх ракетаў і БПЛА зафіксавалі ў 4 раёнах гораду. Мясцовыя ўлады паведамляюць, што ў Кіеве найменей адна загінулая і 24 пацярпелыя, з якіх 4 ў цяжкім стане. Пашкоджаныя складскія і прамысловыя памяшканні, некалькі жылых і адміністрацыйных будынкаў. Горад зацягнула дымам ад маштабных пажараў. На адным з месцаў трапляння адбыўся выцек аміяку. Наступствы ўдалося аператыўна зліквідаваць. Асноўны ж удар расейцаў прыпаў на Кіеўскую вобласць. Там атакаваныя складскія памяшканні і прамысловыя аб'екты. Найбольш ахвяраў у Браварскім раёне. Там ад расійскай ракеты загінулі 9 асобаў. 4 чалавекі загінулі ў Бучанскім раёне. Яшчэ адна асоба ў Фаўстаўскім. На месцах трапляняў працягваюць працаваць ратавальнікі. У ноч на 5 жніўня ў Тульскай вобласці Расіі беспілотнік атакаваў сартавальны цэнтр маркетплейсу Wildberries. На аб'екце ўзнік маштабны пажар. Як паведаміў губернатар рэгіёну Дзмітрый Міляеў, у выніку пацярпеў 1 чалавек.
На месцы здарэння працуюць аператыўныя службы і пажарныя. Паводле афіцыйных звестак, за ноч над тэрыторыяй вобласці збілі 107 дронаў. Гэта частка серыі масаваных удараў. За апошнія некалькі тыдняў Украіна атакавала не менш за 25 нафтаперапрацоўчых заводаў ды іншых аб'ектаў нафтагазавай інфраструктуры Расіі, а таксама каля 25 складоў Wildberries. Гэта прыкладна 5-я частка лагістычнай інфраструктуры кампаніі. Пад удары БПЛА трапілі і склады іншых расійскіх будных маркетплейсаў. Маркетплейс Wildberries змяняе лагістычную стратэгію пасля серыі атак на склады ў Расіі. Тавары плануюць перамяшчаць у Беларусь, Казахстан і Узбекістан. Пра гэта паведаміла Moscow Times. Частка тавараў ужо перанакіруецца на складскія комплексы, якія плануюць пашыраць. Гэтак у Беларусі у індустрыяльным парку «Вялікі камень» Wildberries узводзіць комплекс на 140 тысяч квадратных метраў. У Казахстане будуе яшчэ 260 тысяч квадратных метраў, а ва Узбекістане фармуе цэнтральна-азіяцкі хаб. Штопраўда, прадаўцы занепакоеныя тым, што новая схема павялічыць тэрміны і кошт дастаўкі, а таксама дадаць бюракратыі праз неабходнасць афармлення мытных дакументаў пры перамяшчэнні тавараў праз межы. Міністэрства гандлю Беларусі і менскія прадпрымальнікі абмеркавалі стварэнне нацыянальнага маркетплейсу для юрыдычных асобаў і ІП, а таксама развіццё электроннага каталогу тавараў. Міністр Артур Карповіч азначыў вялікі патэнцыял каталогу, які мог бы зрабіцца адзінай сістэмай для закупаў і прасоўвання беларускай прадукцыі ўнутры краіны і за яе межамі. Да таго ж сталічныя прадпрымальнікі прасілі Мінэканомікі выправацаваць механізм уздзеяння на Wildberries дыпламатычным шляхам, каб паспрыяць атрыманню кампенсацыяў страчанага тавару. Перспектывы такой захады ў эфіры студыі «Белсат» ацаніў прадпрымальнік і аўтар праграмы «Атмасфера» Александр Кнырович. Для беларускага ўрада, для беларускага Лукашэнкі, прадпрымальнік – гэта вораг. І нічым з тым дапамагаць, спагнаць нейкія грошы. Ён будаваў адносіны з Тацьянай Раней-Бакальчук, зараз кім, як алігарх з кіраўніком краіны. Таму, канешне, ніякі беларускі ўрад не будзе ніяк уплываць на канфлікт не пойдуць? Ні в коім разе не пойдуць. У першым паўгоддзі сёлета 11 падлеткаў у Беларусі асудзілі паводле так званых экстрэмісцкіх артыкулаў. Гэткія звесткі апублікаваў Верхоўны суд. 9 непаўналетніх пакаралі за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Яшчэ аднаго падлетка асудзілі за заклікі да санкцыяў, а другога за здзек з дзяржаўных сімвалаў. Колькі такіх прысудаў вынеслі дарослым, у статыстыцы не ўдакладняюць. Усяго ж за паўгода беларускія суды агульнай юрысдыкцыі разгледзелі больш за 12 тысяч крымінальных справаў і асудзілі больш за 12,5 тысяч чалавек. Творчы падыход і нестандартнае выкарыстанне са старэлай маёмасці. У Наваградку побач з раённым аддзяленнем Міністэрства надзвычайных сітуацыяў усталявалі новы аўтобусны прыпынак. Яго аздобілі тэматычнымі улёткамі аб правілах пажарнай бяспекі, а для дадатковага эфекту прыдаўся стары ЗІЛ-130, які імгненна зрабіў прыпынак мясцовую славутасцю і зоркаю соцсетак. Без каментара. Как вы думаете, что это такое? Да, это пожарная машина. Да, прикольная. Но это автобусная остановка. Вот так вот удивляет новогрудок. Это реально автобусная остановка. Класс. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды, о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».